Часам усім нам бывае вельмі цяжка. Здаецца, што чорная паласа не скончыцца ніколі. Свет сыходзіць з розуму, і ты разам з ім. Апускаюцца рукі, і сілы пакідаюць цябе. Калі ў гэты цяжкі момант ты выстаяў і не ўпаў, ты будзеш узнагароджаны, таму што заўсёды пасля чорнай надыходзіць светлая паласа. Калі ўсё ідзе на бок і сілы пакідаюць зноў, то ты бутэльку не хапай, всё будзе добра 100 пудоў. Бо заўтра будзе новы дзень, і раптам з чыстага ліста пачнецца і адчуеш кайф і асалоду ад жыцця.